Добрый дзень, шановныя слухачы. Працягваем нашу перадачу пра грамадзянскую навуку і пра розныя цікавыя прыклады таго, як прырода можа аб'ядноўваць людзей. І сёння мы хацелі бы паразмаўляць пра рух, які ўжо некалькі дзесяцігоддзяў паспяхова развіваецца. Развіваецца ў першую чаргу ў Еўропе, але не толькі. Але для шмат, напэўна, кагось у Беларусі гэта будзе адкрыццё. Рух называецца Pick Your Own, то бок збяры сам. У Польшчы, напрыклад, гэты фармат ужо вельмі добра вядомы пад назваю самозбёры. Кожнае лета тысячы людзей едуць на фермы, на фермерскія гаспадаркі, каб самастойна збіраць ягады, клубніцы, жымаласць, буякі, маліну, яблыкі ці нават гарбузы. У першую чаргу гэта робіцца з-за эканоміі, але ці толькі. Сёння мы паспрабуем у гэтым разабрацца і, як заўсёды, нам дапаможа наш госць, эксперт, старшыня правлення фонду «Неруш Натура» Владимир Зуев. Добрый дзень, Владимир. Добрый дзень. Владимир, скажите, калі ласка, што гэта за такая ідэя Pick Your Own, і ці гэта толькі эканамічны рух, ці ён мае шырэйшыя нейкія сацыяльна-культурніцкія таксама праявы? Фармат «Збяры сам» ён узнік у 1950-х годах у Великабрытаніі і ЗША, і спачатку гэта быў проста спосаб дапамагчы з боку гараджан фермерам падчас збору ўраджая. І паступова зразумелі, што гэта яшчэ і выдатны адпачынак, таму што можна з сям'ёй прыехаць на фермерскую тэрыторыю і пэўны час, там выходны дзень правесці ў чыстай прыродзе, ў чыстым асяроддзі. І сёння гэты рух, ён працуе не толькі ў ЗША, у Великабрытаніі, амаль што ў кожнай краіне Еўропы можна сустрэць гэтыя прыклады. І пры гэтым варыяцыі могуць быць ад фермерскіх гаспадарак, якія вырошчваюць там ягады, або ты ж самыя фермерскія гаспадаркі з яблыневымі садамі. І хаця б такой прыклад тэрыторыі, якія прапануюць фотазоны як лавандавыя палі. Таму што гэта таксама адзін з накірункаў вось гэтага фармату. Владимир, але і што гэта надалей працягвае існаваць, бо можна сказаць, навошта, калі ёсць пад бокам магазин, супермаркет, і там ты ўсё купіш без всякіх праблем, не трэба нікуды ехаць. Так, але дзе эмоцыі, і ў гэтым фармаце выйгрываюць усе. Па-першае, фермер ён сам эканоміць на працоўнай сіле, таму што ён прадае, ён дае магчымасць сабраць ураджай з дастаткова вялікай тэрыторыі. Гэтую тэрыторыю пэўным чынам можна рэгуляваць, то есть дзесьці спачатку правесці зборы па меры паспявання, дзесьці пазней. І тут фермер выйгрывае, напрыклад, таму што ён ужо не мае пасрэднікаў з рознічным гандлем. Ён напрамую прадае спажыўцам, правда, па таннейшаму кошту, але прадукцыю, якая ўжо не толькі нясе такую харчовую вартасць, але яшчэ таксама і эмоцыі, таму што яны сабраны уласнымі рукамі. Але пры гэтым вось такім фармаце «Збяры сам» там плацяць фермеру, так? Тыя, хто прыязджаюць, яны толькі самі збіраюць. Яны плацяць, але плату значна меншую, чым бы купілі, напрыклад, тыя ж самыя клубніцы або маліны ў рознічным склепе або нават на базары, значна танней. Па сутнасці, па сябе кошту. Гэта вяртанне грошай фермеру на вырошчванне гэтай культуры. І тут вельмі добры эканамічны эфект. Владимир, вось я чуў, што ў Польшчы гэта папулярна, гэта самазбёры. Чаму гэта так? Гэта некая такая культурная асаблівасць? Як вы лічыце? Па-першае, гэты напрамак у Польшчы вельмі актыўна развіваецца, і калі традыцыйна для самазбору выступалі это фермерскія гаспадаркі, дзе вырошчвалі клубніцы, і гэта важна, таму што клубніца паспявае ў розныя перыяды, то есть ёсць гатункі з раннім паспяваннем, з познім паспяваннем, і таму можна гэту ягоду атрымаць на дастаткова вялікім працяглым летнім перыядзе. Але напрыклад, ёсць звесткі, што ў 26-м годзе самазбор прапаноўвалі ўжо сотні гаспадарак, фермерскіх гаспадарак, дзе можна было збіраць таксама яшчэ і жымаласць, буякі, маліну, ажыну, парэчкі, агрэс,
наезд і яблыкі. І асабліва хутка развіваецца самазбор жымаласці. У сезоне 26-го года наведвальнікаў прымалі не менш за 14 плантацый у 6 ваяводствах Польшчы, менавіта у адносінах да жымаласці. І вельмі цікава, што многія гаспадаркі яны не проста прапануюць. Вось сёння пачынаецца збор там жымаласці, прыязджайце да нас, таму што гэта ўсяго там 1,5-2 тыдні і так далей. Таму што фермерскія гаспадаркі яны арганізуюць, па-першае, экскурсіі, праводзяць дэгустацыі не толькі саміх ягад, але і вырабаў з ягад гэтых самых. Продаж саджанцаў, напрыклад, хтосьці хоча на сваім прыватным участку пасадзіць прыгожы смачны нейкі кусцік. Праводзяць сямейныя і карпаратыўныя пікнікі, дзіцячыя пляцоўкі, ну і, канешне, ўжо вядомы ягадныя фестывалі і розныя спартыўныя забегі. Такім чынам, вось фермер ператварае сваю тэрыторыю, сваю ферму, ён ператварае ў сапраўдны адукацыйна-турыстычны цэнтр. І што вы думаеце, што для дзяцей, напрыклад, гэта можа быць цікава? Ну, я думаю, так, таму што дзеці ведаюць, што ягады можна набыць у ягадным аддзеле ў супермаркеце, але часам яны нават не бачылі, як расце тая ж самая жымаласць, або буякі, або тыя ж самыя маліны. І дзеці разумеюць, колькі працы патрабуецца, каб вось гэтыя ягады вырасціць. Для чаго неабходны насякомыя, пыляльнікі, тыя ж самыя пчолы, не толькі якія ў вуллях жывуць, але, напрыклад, пчолы, якія жывуць у адзіночцы. Яны разумеюць, як працуе глеба, яны разумеюць, навошта патрэбна вада. Ну і навогуле, як надвор'е ўплывае нават на ўраджай. Таму што яны разумеюць, што некаторыя гатункі паспяваць раней, некаторыя пазней, некаторыя нераўнамерна ў сувязі з тым, што пагода надвор'е можа быць неспрыяльным для паспявання. І гэта вельмі эфектыўная форма экалагічнай адукацыі, на маю думку. І менавіта таму ў Польшчы ўжо дзейнічаюць сотні такіх загрот адукацыйных ферм, якія прапануюць школам і сем'ям праводзіць практычныя заняткі як для дзяцей, так і, напрыклад, і для дарослых. Ну, мы з вами размаўляем пра грамадзянскую навуку, пра розныя грамадскія ініцыятывы удзелу ў навуцы, то вось ці кажучы пра вось гэты рух самазбору, увогуле пра гэту такую фермерскую адукацыю, ці такі звычайны наведвальнік такой фермерскай гаспадаркі можа дапамагчы навуковым даследаванням? Канешне, таму што грамадзянская навука гэта калі людзі без спецыяльнай навуковай падрыхтоўцы збіраюць дадзеныя, якія патрэбны навукоўцам для даследаванняў. І фермерская гаспадарка гэта выдатнае месца для такіх назіранняў. Напрыклад, падчас самазбору людзі могуць адзначаць фазы вегетацыі розных гатункаў, фіксаваць тэрміны паспявання, назіраць за колькасцю тых жа самых пчол, шмялёў, іншых насякомых, апыляльнікаў, паведамляць нават пра новых шкоднікаў або нейкія захворванні, таму што ў большасці такія гаспадаркі яны сертыфікуюцца па прынцыпах арганічнай сельскай гаспадаркі, і гэта значыць, што там не ўжываюць сінтэтычныя хімічныя рэчывы для абароны. Ягады сапраўды можна есці адразу з куста, але гэта не азначае, што расліны яны знаходзяцца ў ідэальным стане фізіялагічным, што можна там назіраць і нейкіх шкоднікаў, і нейкія захворванні, якія натуральным чынам, канешне, з імі нейкім чынам змагаюцца. І гэта ўсё дапамагае атрымаць інфармацыю ўжо вучоным аграрыям. Напрыклад, калі наведвальнік загрузіць гэтыя дадзеныя праз пэўныя мабільныя праграмы. І вельмі важна, што такія дадзеныя яны дазваляюць фіксаваць змены клімату і ўплыў гэтых зменаў клімату менавіта вось на гэты аграрны сектар. Ну, але вы ведаеце ўжо канкрэтныя прыклады такіх вось ініцыятываў? Праект Living Soul, ён аб'ядноўвае навукоўцаў, фермераў і грамадзянаў у такіх краінах Еўрапейскага Саюзу, як Польша, Францыя, Італія, Іспанія, Партугалія, і яны разам даследуюць, вось наведвальнікі ферм, яны даследуюць глебы ў садах і шматгадовых насаджэннях. А, напрыклад, у польскім рэгіёне
Груец створана жывая лабараторыя, дзе садоўнікі і даследчыкі разам выпрабоўваюць новыя спосабы паляпшэння глебаў і адаптацыі садоў, таму што гэты рэгіён ён цікавы тым, што там вельмі шмат ябланевых садоў. Менавіта глядзяць, як адаптуюцца гэтыя сады да зменаў клімату. Ну, а іншы прыклад гэта еўрапейскі праект PrepSoil, які развівае сетку адукацыйных праграм па вывучэнню глебы і ўключае школы, універсітэты, фермераў і валанцёраў. Так што такія прыклады вельмі разнастайныя, яны існуюць і рэальна працуюць. А місія Еўрапейскага Саюза пад назвай Soil Deal for Europe, яна ставіць мэту стварыць па ўсёй Еўропе не менш за 100 жывых лабараторый, дзе разам будуць працаваць вучоныя, фермеры і грамадзяне. Вельмі цікава то, што вы расказваеце, ну, але гэта мы маем перспектыву Польшчы, Еўропы. А што адбываецца ў Беларусі? Ці там таксама грамадзяне самі збіраюць, ці яны папросту, ці толькі дачнікі гэтым займаюць? Ну, трэба ўлічыць, што фермерскія гаспадаркі, якія спалучаюць сваю дзейнасць з агратурызмам, развіваюцца ў Беларусі яшчэ з пачатку 2000-х гадоў. І дзякуючы шматлікім інфармацыйна-метадычным праектам, якія рэалізоўваліся менавіта вось у адносінах да фермерскіх гаспадарак, вось гэты сегмент агратурызму вельмі добра развіваецца і ён шмат накіраваны. І сапраўды ў Беларусі ёсць прыклады, калі самазборы становяцца вось гэтай часткай агратурыстыкі, калі адпачываючыя на аграсядзібе маюць магчымасць паехаць да фермера, які спецыялізуецца на пэўных ягадах, на пэўных сельскагаспадарчых культурах, ну і паўдзельнічаць у гэтых самазборах і прывесці з сабой пасля адпачынку не толькі эмоцыі адпачынку, але таксама і пэўны ўраджай, які можна выкарыстоўваць наступныя часы. Так што такія прыклады ёсць, і Беларусь мае для гэтага вельмі шырокую перспектыву, але трэба ўлічваць, якім стане зараз знаходзіцца фермерскія гаспадаркі. Ці арыентуюцца яны толькі на аграрную вытворчасць і на атрыманне прыбыткаў з вырошчвання сельгаскультур, або арыентуюцца таксама і на прывабліванне людзей, таму што для гэтага трэба стварыць пэўныя умовы. У даўнейшыя часы школьнікаў, студэнтаў пасылалі ж там капаць бульбу, яшчэ штосьці. Ці гэта не форма самазбору? Ну, гэта трошкі не так, таму што калі мы гаворым пра зберы сам, пра гэты фармат, гэта ўсё-такі такі дабравольны, нават з выплачваннем пэўных грошай за свае эмоцыі. Ну, а калі накіроўваюць у дапамогу сельскай гаспадаркі, гэта ўжо пэўны прымус. І дзіўна часам глядзець, калі вытанчоная дзяўчынка, добра, што не на абцасах, але з доўгімі пазногцямі, яна там збірае бульбу або яшчэ што-небудзь. Я чаму запытаўся, таму што як бы, скажем, тут у Польшчы, в Европе фермерства, яно паўсюль распаўсюджана. У Беларусі все-таки прыватныя фермерскія гаспадаркі это меншасць у параўнанні да большасці. Так, але будзем думаць пра перспектыву, што все-таки фермерскія гаспадаркі будуць развівацца, што гаспадароў на зямлі будзе шмат, і элемент, фармат самазбору ягад і іншага ўраджаю, ён будзе аднім з кампанентаў і працы самой фермерскай гаспадаркі, і больш будзе прывабны для гараджанаў, якія будуць прыязджаць. Раілі б такое, ну бо ці гэта экалагічна? Тэарэтычна людзі прыязджаюць, паляць паліва, можа прасцей, в сэнсе больш экалагічна пайсці ў краму і набыць. Ось, дарэчы, вугляродны след такіх праграм, ён значна меншы, чым вугляродны след ягад, якія прыязджаюць да нашых супермаркетаў, таму што гэтыя ягады ў супермаркетах, яны ж могуць быць не абавязкова мясцовыя, як мы разглядалі ў папярэдніх праграмах. Часам гандлёвыя сеткі, каб вось гэтую, ну, як бы, магчымасць недахопу ягад на сваіх паліцах нівеліраваць, яны іх закупаюць не толькі ў гэтай краіне, дзе і працуюць, у той жа Польшчы ці ў Беларусі, яны іх праводзяць з іншых краін, там, умоўна, з Малдовы, з Іспаніі, з Сербіі, з Аўстраліі, з Аргентыны і так далей. Галоўнае забяспечыць пастаянную наяўнасць гэтага тавару для спажыўца. А это ўжо не зусім экалагічна. Дзякуй вялікі, Владзімір. Ну, вельмі цікавая наша сённяшняя тэма. Я спадзяюся, што тыя, хто нас слухалі,
даведаліся, што ёсць такі фармат самазбору pick your own, і што гэта не проста чыста такая эканамічная актыўнасць, што вы паехалі, каб танней здабыць сабе нейкі садавіну ці гародніну, а гэта яшчэ і вы можете падтрымаць як мясцовых фермераў, таксама і нечаму навучыцца, даведацца і нават адпачыць усёй сям'ёй. Канешне, эмоцыі гэта вельмі важна, што чалавек прыносіць з адпачынку.